Аўторак 30 студзеня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Лукашенко і Путін аб'ядноўваюць сваіх прапагандыстаў. У новаствораны адзіны медыахолдынг так званай саюзнай дзяржавы увойдуць две газеты, часопіс і тэлеканал. Пра гэта распавёў расійскі міністр лічбавага развіцця Максут Шадаев. Пастанову аб стварэнні медыахолдынгу Путін і Лукашенко падпісалі учора па выніках паседжання найвышэйшага дзяржаўнага савету гэтак званай саюзнай дзяржавы. Галоўны офіс новастворанай прапагандысцкай структуры будзе месціцца ў Маскве і мець прадстаўніцтва ў Менску. У пункце пропуску Варшаўскі мост жорстка з прыцягненнем спецназу затрымалі мужчыну. Відэа затрымання публікуе прэсавая служба МУС. Паводле версіі сілавікоў, 43-гадовы жыхар Берасцейскай вобласці не пагадзіўся з ацэнкаю супрацоўнікам мытні тавараў, якія перамяшаў праз мяжу. У МУС сцвярджаюць, што мужчына намагаўся перашкодзіць работніку мытні працаваць і пагражаў яму. Для затрымання берасцейца ў пункт пропуску прыехаў атрад спецназу ўнутраных войскаў «Шторм». Супраць мужчыны завялі крымінальную справу. 3 гады калоніі прысудзілі барысаўскаму фатографу Александру Зянкову. Такі вырак вынесла гэтак званая суддзя Жанна Брысіна. Александра Зянкова вінавацілі паводле артыкулу 361.1 крымінальнага кодексу «Удзел у экстрэмісцкім фармаванні». Працэс праходзіў у Менскім гарадскім судзе. Фотографа затрымалі летась у чэрвені ў ягоным доме ў Барысаве. Сілавікі зладзілі ў жытле ператрус і забралі камп'ютарную тэхніку. Некаторы час мужчыну трымалі на Акрэсціна, а пасля перавялі ў Менскае СІЗА нумар 1 на вуліцы Валадарскага. Патрымаць Александра Зянкова можна, напісаўшы на адрас, які вы бачыце на сваіх экранах. Больш за 200 асобаў трапілі пад пераслед падчас рэйду сілавікоў 23-24 студзеня. Абноўленыя звесткі падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле інфармацыі праваабаронцаў, некалькі дзясяткаў чалавек былі пакараныя паводле адміністратыўных справаў. Супраць некаторых адкрылі крымінальныя справы, нібыта за ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні ці спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Музыкаў гурта Би-2 працягнуць трымаць у міграцыйнай турме Таіланду. Рашэнне аб адпраўцы 4 з іх у Ізраіль скасавалі, цытата, пасля візіту высокапастаўленых дыпламатаў расійскага консульства, паведамляе афіцыйны тэлеграм-канал калектыву. Раней ізраільскія медыі са спасылкаю на МЗС краіны паведамлялі, што 4 з 7 удзельнікаў калектыву, якія маюць ізраільскае грамадзянства, змогуць сёння вылецець у Тель-Авіў. Сярод іх мусіў быць і адзін з салістаў, нарадзенец Беларусі Ягор Бортнікаў, больш вядомы як Лёва Би-2. Яшчэ адзін удзельнік калектыву мусіў паляцець у Аўстралію. Цяпер гэтыя рашэнні адмененыя. Музыкаў працягваюць утрымліваць у міграцыйнай турме ў агульнай камеры на 80 асобаў. Нагадаю, удзельнікаў Би-2 затрымалі 25 студзеня адразу пасля канцэрту на Пхукеце. Паведамлялася, што яны выступалі без адпаведнага дазволу. Пазней музыкаў аштрафавалі і мусілі адпусціць, але іх зноў затрымала міграцыйная паліцыя Таіланду. Медыі паведамлялі, што гэта адбылося пад ціскам расійскіх дыпламатаў. Ноччу Расія і Украіна абмяняліся атакамі беспілотнікаў. Расійская Мінабароны заяўляе пра 21 збіты і перахоплены БПЛА. 11 з іх рухаліся ў акупаваны Крым. Расійская СПА таксама працавала ў Белгародскай, Бранскай, Калужскай і Тульскай вобласцях. Украіну атакавалі 35 дронаў камікадзе. Згодна з інфармацыяй украінскага генштабу, збіць удалося толькі 15 з іх. У Днепрапетроўскай вобласці пашкоджанне атрымаў аб'ект цывільнай інфраструктуры. У Мікалаіўскай вобласці ў выніку прылёту пацярпела адна асоба. У Харкаўскай вобласці была атакаваная нафтабаза ў мястэчку Зміеў. У Кіеўскай вобласці ад абломкаў збітага дрону ўспыхнуў пажар на адным з прадпрыемстваў. Пашкоджаны адміністрацыйны будынак, ангар і 3 аўтамабілі. Папярэдне абышлося без ахвяраў і пацярпелых. Галоўныя магістралі Парыжу заблакаваныя трактарамі, як пратэст французскіх фермераў. Аграрыі выступаюць супраць падзення доходаў праз інфляцыю і скарачэнне субсідыяў, а таксама супраць еўрапейскага зялёнага курсу, які прадугледжвае скарачэнне выкідаў і выкарыстання угнаенняў. Татальнае блакаванне дарог пачалося учора, 29 студзеня. Мэта страйкоўцаў – спыніць паступленне любых тавараў у супермаркеты. У акцыі бяруць удзел каля 1500 чалавек і не менш за 800 трактароў. Блакуюць усе асноўныя дарогі, што ідуць у французскую сталіцу, а таксама магістралі ў іншыя гарады, у прыватнасці ў Ліль і Страсбур. Парадак падчас пратэстаў забяспечваюць каля 15 000 паліцыянтаў.
Будучыня ўжо наступіла. Кампанія Neuralink, што належыць Ілону Маску, упершыню ужывіла нейрачып у мозг чалавека. Аб гэтым мільярдэр распавёў у сацыяльнай сетцы X, былым Твітары. Паводле Маска, першы чалавек, які атрымаў імплантант, ужо папраўляецца. Імя дабравольца не называецца. Бізнэсовец адзначыў, што чып дазваляе кіраваць практычна любой прыладай праз сілу думкі. Набор добраахвотнікаў для тэставання новай тэхналогіі Neuralink распачаў летась у верасні. Тады зазначалася, што першымі тэставальнікамі будуць людзі з паралічом канцавінаў. Працэс тэставання інвазійных чыпаў зойме каля 6 гадоў. Раней даследаванні праводзіліся выключна на жывёлінах. Падрабязней пра гэтыя і іншыя навіны ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе і пры ўмове, што для вас гэта бяспечна, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.